Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем эфіры са студыі Еўрады, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як я вам і абяцаў, хай і з невялічкай такой затрымкай, тэхнічныя накладкі, усё бывае, таму што жыўцом жывы эфір, але тым не менш у нас у студыі, упершыню, дарэчы, у нашай студыі, хоць мы і сустракаліся, але ў іншых месцах, камандзір палка Кастуся Каліновска, Павел дядька Шурмей. Прывітанне, спадар Павел. Усім прывітання, спадар Зміцер, прывітання. Ну што ж, як оно рухаецца, як ваша вандроўка, хацеў сказаць такі тур, але вот ўсё ж таки тур это больш таки пра некае вясёлае, а тут ўсё ж таки справа сур'ёзная. Як праходзіць ваша поездка, як вы ацэньваеце? Я ацэньваю станоўча, таму што яна была вельмі неабходная. І тое, што мы побачылі, пачулі, яно вельмі важна для нас, і яна была давно неабходна, таму будзе зараз над чым працаваць. Яно і было над чым працаваць, але зараз уж больш дакладней зразумела накірункі працы. Ну, а мы пройдземся па іх больш падрабязна. Конечно, я адразу папярэджваю, можа быць, не пра ўсё можна казаць. Мы-то людзі не ваенныя, мы будзем задаваць пытанні, калі на іх можна адказаць, камандзір адкажа. Калі не можна, ну, так можна проста і сказаць. Не скажу, ці не положено, ці як там яшчэ там адказваюць. Таму давайте, спадар Павел, ўсё ж таки, чаму вырашылі выправіцца ў гэтую поездку? Што прымусіла? Якія мэты ставіце перад сабой? Усе ведаюць, што у палку адбываюцца змены, адбываюцца рэформы. І мы жадаем аднавіць давер дыаспары, фінансавую празрыстасць аднавіць і палепшыць рэкруцінг у полк. Таму мы здесь, мы разам з вами зараз размаўляем. Вы кажаце, што даўно была патрэба ў такой паездцы, але вось буквально, ну я не ведаю, можна сказаць, па нашых мерках, можа там вайна і іншыя как бы адчуванне часу, але здавалася б зусім недаўна, яшчэ да таго, як вы сталі камандзірам, папярэдняе кіраўніцтва таксама ездзіла па Еўропе, таксама сустракалася з дыаспарай. Тыя сустрэчы былі не такія, і яны не далі плёну, ці змянілася сітуацыя? І сітуацыя змянілася, і на тых сустрэчах не падымаліся тыя пытанні, аб якіх мы размаўляем зараз, і зараз высвятляем, як пабудаваць працу па тых пытаннях, пра якія раней не думалі. Ну, напрыклад? Напрыклад, самае галоўнае – гэта легалізацыя былых добраахвотнікаў у, па-першае, Польшы і Літве, іх рэабілітацыя іх сямей і дапамога сем'ям загінулых добраахвотнікаў. Ось усе побачылі на астатнім кейсе Васіля Верамейчыка пытання легалізацыі. Хлопцы сыходзяць з палка па розных нагодах. Зараз першае і галоўнае, магчыма, на дадзены момант гэта у хлопцаў скончваюцца беларускія пашпарты ці паперы іншых краін. Яны едуць у іншыя краіны рабіць дакументы. І адразу пытаеш хлопцаў, а чым будзеш займацца? Вось куды ты едзеш, чым будзеш займацца? Там добры адказ, калі я айцішнік, я знайду чым займацца. Добра, але не ўсе айцішнікі. І жадаем зрабіць так, каб хлопцы ехалі ўжо ў краіну, ведаючы, колькі іх будзе чакаць, колькі часу будзе займаць іх легалізацыя, каб яны як мага хутчэй атрымалі паперы. Калі гэта патрэбна на час легалізацыі, на атрыманне дакументаў, яны ведалі, дзе яны на пачатак могуць працаваць і хто іх падтрымае. Калі патрэбна таксама, каб датычылась гэта іх сямей. І калі патрэбна была адпаведная рэабілітацыя і псіхалагічная, і фізічная. І калі, напрыклад, хутка усе
справы скончыць, і чалавек, калі жадае, павяртаецца да нас у полк, ці ўжо далей ён сам вырашае, куды яму рухацца, якой працай займацца. Але каб не было так, што он едзе не ведаючы куды і не ведаючы, што з ім будзе, як доўга гэта будзе цягнуцца. А што можа вот канкрэтна кіраўніцтва палка вырашыць у гэтых пытаннях за вот у іншых краінах, у той же самой Літве, Польшчы ці там яшчэ ў якой-небудзь? Все ж таки, ну как бы вот ці не падаецца вам, што гэта мусяць нейкія мясцовыя там дыаспары, там ці сілы, там ці яшчэ хто вырашаць? Все слушна кажаце, все так і павінна быць, але атрымліваецца так, што пачынаць грукацца ў гэтыя дзверы, крычаць аб гэтай праблеме, ну, вымушаны мы. Так і павінна быць, бо гэта нашы хлопцы, нашы добраахвотнікі. Але мы павінны пачаць наладжваць гэтую працу, і так, з дапамогай дыаспары, з дапамогай уладаў краін, дзе яны едуць, і вельмі важліва, каб з дапамогай нашых дэмакратычных сіл, якія працуюць у гэтых краінах. І тут вось некалькі адразу ўзнікае пытанняў. Ну вот глядач пад нікам Максім, дарэчы, вяртае нас ва ўкраіну і кажа, так ва ўкраіне ж нібыта прынялі новы закон, ну маецца вось закон пра легалізацыю там і гэтак далей. Ён не дапамагае, не працуе ці як? Ён толькі прыняты, і з лістапада месяца, са снежня месяца мы можам пабачыць, як ён будзе працаваць, наколькі ён будзе эфектыўны. Ён толькі прыняты. Яшчэ людзі пачалі звяртацца ў міграцыйныя службы, і мы пабачым вынікі, наколькі ён эфектыўны. Усё ж такі такое адчуванне, што на захадзе палітыкі вельмі насцярожана ставяцца да прадстаўнікоў такіх вось сілавых структур, як полк Каліноўскага, што, маўляў, ну вот мы там за дэмакратыю, мы вот падтрымліваем якія-небудзь там гуманныя там праекты, сацыяльныя праекты, культурніцкія, а вот сваярамі мы вот как-то вот так. Якое адчуванне у вас? Ну, у нас схожае адчуванне з вами, але што можа больш быць за гуманітарны кейс, як дапамога сем'ям былых добраахвотнікам, асабліва сем'ям загінулых добраахвотнікаў, чым гэтыя сем'і адрозніваюцца ад сем'яў, выбачаюць, палізаключоных са ўсей павагаю. Гэта тая ж самая гуманітарная праблема. І так, мэта ў тым, каб палітыкі на захадзе, як вы кажаце, зразумелі, што трэба наадварот супрацоўнічаць разам з нашымі былымі добраахвотнікамі, таму што яны маюць той досвед, ту інфармацыю, якую зачастую не валодаюць іх узброеныя сілы. І было б вельмі карысна, на карысць і захаду, і нашым хлопцам наладзіць саўмесную працу. І ўсё ж такі былі сустрэчы з палітыкамі? Вот вам атрымалася давесці сваю, я маю на ўвазе пакуль што, палітыкаў заходніх краін. Ўсё ж такі нейкае пытанне легалізацыі залежаць найперш у Польшчы, умоўна кажучы, ад палітыкаў польскіх. І вот былі сустрэчы, даводзілася не толькі там польскіх, але літоўскіх, там можа быць іншыя краіны паедзе, даводзіце давесці сваю пазіцыю, і што чулі ў адказ? Мы праводзілі сустрэчы, не абавязкова гэта былі палітыкі, людзі, ад якіх залежыць таксама крокі палітыкаў, ці тыя, хто могуць дапамагчы растлумачыць палітыкам нашу пазіцыю. Скажу, што гэта вельмі непроста, гэта вельмі складана, но калі мы не будзем самі гэтага рабіць, ніхто за нас не зробіць. І зноў жа кажу, гэта толькі кансалідавана разам. Прадстаўнікі палка, прадстаўнікі Украіны, нашы дэмакратычныя сілы і дапамога нашай дыаспары. Толькі разам у нас атрымаецца нешта зрабіць карыснае.
Ну вось акурат такі вожык патрыёт пытаецца прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета по нацыянальнай абароне, ну маецца на увазе Кабанчук, днямі казаў, што плануюцца нейкія падзеі ў падтрымку ветэранаў. Відаць, з боку аб'яднанага пераходнага кабінета. Ці плануе браць удзел полк Каліноўскага ў гэтых вот дзеяннях? Да, полк непасрэдна зараз і едзе ў гэтай паездцы, на гэтых сустрэчах прымае падзел у гэтых падзеях непасрэдная учасць тым, што ён штурхае усіх, ад каго гэта залежыць, што звярніце ўвагу, у нас есть такая праблема. Я маю надзею, што я адказаў на гэтае пытанне. Ну троху да адказаў. Бачым, як асцярожна спрабуе фармуляваць дзядзька свае адказы. Ну, можа быць, каб не спалохаць каго-нибудь. Так. Некаторыя справы лепш зрабіць, а потым хай пра гэта даведаюцца. Добра, але калі звярнуцца, скажем, ўсё ж таки да дэмакратычных сілаў, ёсць спадзяванне на тое, вот калі б офіс, там Ціханоўская, кабінет, там Латушка, яшчэ хто-нибудь, калі б вот гучней казалі пра гэтыя праблемы ветэранаў, легалізацыі, палка, то можа быць справа б зрушылася. Але мы не один раз бачым такое, што яны кажуць, заступаюцца за правы беларусаў не ветэранаў, якія не праходзілі праз войска, і там палітыкі заходнія ківаюць, да, а потым адварачваюцца і неяк забываюць пра свае абяцанні. Ці няма как бы подазрэнняў там, ну как бы ці небяспекі, што зараз-то няма каму асабліва інтарэсы беларусаў адстойваць, ветэраны яны ці не ветэраны. Ну вось мы павінны зрабіць так, каб яны ў наступны раз не проста паківалі галавою і потым зачынілі дзверы і ўсё гэта з'ехала на нішто. А павінны зрабіць так, каб хай гэта будзе ў 5, у 10, у 15 раз, але пайшла праца. Я маю на увазе першая спроба, 5-я, 10-я спроба. Я не ведаю уже, колькі іх было па колькасці, але трэба зараз... Мы намагаемся ўсё так зрабіць, каб гэты цягнік пайшоў бы ўжо ў шлях. Тым не менш, ось я уже казаў, мы з вами на эту тэму гаварылі, быў буквально колькі тыдзень таму у нас у эфіры былы Каліновец, зараз ён дэлегат каардынацыйнай рады, Александр Куч-Клачко, які вот вельмі так эмацыйна казаў пра тое, што нешта дэмакратычная нашая сіла, вось гэтую павестку ветэранаў, ввогуле как бы такую вайсковую, умоўна кажучы, ну баяцца падымаць, ці асцерагаюцца, ці ведаюць, што заходнія партнёры не ўспрымуць гэтую палітыку. І таму яе как бы апускаюць недзе вот так вот там уніз, адштурхоўваюць. Змены ёсць? Якія рэакцыі ў дэмсілу? Наколькі я ведаю, уже ў вельмі хуткім часе у Вільні, наверное, магчыма, гэта будзе заўтра, будуць ужо адбывацца сустрэчы таго ж Александра Клачко, нашага пабраціма, прывітанне яму, по гэтаму пытанню. Ужо заўтра. Паглядзім вынікі гэтага. І зноў жа ж кажу, Дміцер, вы правы, тое, што не жадаюць вырашаць гэтае пытанне. Яно складанае вельмі, але калі мы не будзем падштурхоўваць іх да гэтага, ствараць ім такія умовы, каб яны нікуды не сашлі ад вырашэння гэтага пытання. Хто зробіць гэта за нас тады? І вось мы намагаемся, пачынаем гэтую працу зараз. Ну, будзем спадзявацца, што... А чаму вы не бярэце ўдзел вот у гэтых сустрэчах? Я выбачаюсь, ну, я вайсковаслужбовец, я не займаюсь палітыкай, гэта раз. І якіх дакладна сустрэчах? Ну вот Клачко будзе сустракацца. Я так разумею, вы так не называеце імёнаў. Ну вот, можа там с офісам Ціханоўскай, умоўна кажучы, там, ну было б добра, каб і вы папрысутнічалі, не? Так сталося, што калі прадстаўнікі офіса Ціханоўскай былі ў Кіеве, я займаўся іншымі справамі. А потым, калі мы былі ў Вільні, офіс Ціханоўскай быў у іншым месцы і займаўся таксама іншымі справамі, на жаль. Ну, я думаю, у хуткім часе гэтыя сустрэчы адбудуцца. Ну, бачыце, як сказаў бы адзін прапагандыст, супадзенне? Не супадзенне. Вот і я так думаю, што не супадзенне. Ці не...
можна было б сказаць дрэнны знак, атрымліваецца пераламіць сітуацыю, вот як вы адчуваеце у стаўленні, в адносінах? Я маю надзею, што так гэта атрымаецца. Шмат размоваў ідзе пра тое, што ну как-то вот як бы так вот таксама делікатна выказацца, каб нікога не пакрыўдзіць, што маўляў пайшлі беларусы абараняць там з Украіну, змагацца з расійскімі акупантамі, і пакуль яны ваююць, яны патрэбныя. А як толькі яны там звальняюцца, там ці параненыя, ці там яшчэ якія праблемы, то яны как бы вот і Украіне ўжо і не патрэбныя. Ёсць такое? Ёсць розныя кейсы, калі так ужо казаць. І, па-першае, в Украіне вайна ідзе, вельмі велізарная свая армія і войска, і вельмі шмат тых самых праблем ёсць з украінскімі ваярамі, з параненымі. І калі нехта там кажа пра рэабілітацыю, пра аднаўленне. На жаль, ёсць і у нас такія выпадкі, але мы намагаемся дапамагчы хлопцам. І зноў жа мы дапамагаем Украіне. Мы ўсе туды ехалі, калі ўсё пачалося. Вось як прыклад, згадвалі ў гэтай паездцы, некаторыя хлопцы везлі з сабой грошы, думалі тым, што ім нават зброю не дадуць, што яны будуць набываць зброю за свае кошты в Украіне. Мы ўсе туды ехалі, не думаючы ні пра вайсковыя квіткі, ні пра заробкі. Прыехалі і потым атрымалі зброю, у нас не было вайсковых квіткоў, мы пайшлі ў першы бой, а потым, павярнуўшись тое аперацыю, моўна кажучы, высветлілася, ого, так мы ўжо ў лавах ЗСУ, і нам вайсковыя квіткі мы атрымаем. Яшчэ праз нейкі час, нічога сабе, мы і заробак будзем атрымліваць. І, па-першае, самае галоўнае, вайсковыя квіткі — гэта сацыяльныя гарантыі, гэта гарантыя таго, што если, не дай бог, ты атрымаеш параненне, то тебе будут лікаваць, тебе будут рэабілітыраваць. І часцей за ўсё звычайна так все і атрымліваецца. Бываюць, кажу, розныя кейсы, яны бываюць незалежна ад ваяроў, праз бюрократычную сістэму, праз тое, што банальна паперка недзе ў кагосьці страцілась, ён ее забыў з ее занесці. У людзей, хто за гэта адказны, ўжо гэта не датычыцца нашай, там, умоўна, нашего падроздзела ці нават нашай вайсковай часткі. Такое таксама бывае. А бывае так, што непасрэдна камандыр ваяра, які адказвае, нават калі ён паранены, он адказвае за тое, каб усе паперы былі ў належным стане, калі ён шоў праз гэтыя шпіталі, праз рэабілітацыю, аднаўлення. Нешта, нейкія паперы не ў свой час камандырам былі поданы, і потым намагаемся вырашаць гэтае пытанне. Ці ёсць так такія кейсы, калі, напрыклад, у нас некаторыя хлопцы, на жаль, 2 гады не атрымліваюць кампенсацыю за параненне. Праз тое, што праз паперы яны і адначасова і лікаваліся, і ваювалі. І там 2 гады ўжо ідзе там следства умоўна. А як так магло стацца? Так, на жаль, гэта бюракратыя. Але мы намагаемся выходзіць з гэтых сітуацый, вырашаць гэтай праблемы. Параненне, і ўсё ж таки, вот вы кажаце, это можна вырашыць, вырашаецца. У крый Божа, але такой сітуацыі, калі загінуў ваяр. Я чуў такія кейсы, калі сваякам, якія знаходзяцца ў Беларусі, адмаўлялі у выплаце такіх кампенсацый, маўляў, ну вот яны там знаходзяцца ў Беларусі, яны там, не ведаю, што там сказаць, там некім тым чынам там вот рэжым і гэтак далей. Такія кейсы ёсць, іх выпраўляць атрымліваецца? Так, на жаль, гэта так. Па заканадаўству Украіны ваяры, на жаль, не ваяры, сем'і ваяроў, калі яны грамадзяне, нават не грамадзяне, калі яны пражываюць на тэрыторыі Расіі і Беларусі, яны не могуць атрымаць кампенсацыю. Намагаюцца нашы паплечнікі украінскія рабіць пэўныя крокі ў гэтым накірунку. На жаль, зараз я не магу вам там не казаць нічого там станоўчага ці добрага, але так, такая праблема ёсць. Ну ёсць, да. Вы на пачатку сказалі, што адной з мэтай вось гэтых вашых вандровак, у тым ліку, гэта ну как бы не толькі налажванне стасункаў з дыаспорай, а і паляпшэнне іміджу палка. А што здарылася? Чаму вот нейкія там напружанні? Вот як вы ацэньваеце? Ну, мы все добра ведаем, я лічу, што вы добра ведаеце, што
папярэдняя адміністратыўна-тылавая група, которую усе называлі там штабам, штабікам, зразумейце, яны не мелі ніякого датычання да вайсковай справы. Яны займаліся адміністратыўна-тылавой справай, і праз іх дзеянне мы зараз апынуліся ў такім становішчы, што і част там давер да палка, давер да аспар, да фінансавай справаздачнасці, ну, шмат вельмі пагоршыўся, і трэба ўсё гэта выправіць. Все ж таки, Павел, вот у мяне дзіўная такая сітуацыя. С аднаго боку вайсковая адзінка, з другога боку все ж таки вайна, якая патрабуе, можа быть, нават нейкіх пэўных, ну, суровых стаўленняў да сітуацыі, і сітуацыі, калі вот нейкія людзі потым іх з палка, ну, скажем так, попрасілі, мягко скажем, і яны там не аддаюць справаздачу нейкія, не аддаюць бухгалтарскія кнігі, не аддаюць нейкія там доступы да тэлеграм-канала. Ну, здавалася б, можна было вырашыць гэтае пытанне. Так можна было вырашыць, але не згодна украінскаму заканадаўству, если так можна казаць. А все просто таму, што фонд гэта ён не датычыцца вайсковай часткі. Гэта справа беларусаў, умоўна кажучы. І вось у прававым поле мы намагаемся вырашыць гэтую справу. Таму так не жадаюць аддаваць нам там паперы по фонду, справаздачу по фонду, там колькасць маёмасці, якая гэтая маёмасць. Все мы гэта зараз выправляем. Добра, не буду лезть глыбока ў гэтую сітуацыю, можа быть, это дзесьці ўнутраная кухня, але часам такое адчуванне, што там нават дзесьці там крымінальнымі такімі нейкімі дзеяннямі папахівае, не? Ну, ось все гэта і высветліцца. Добра, пра рэкрутынг, які таксама немалаважная, так разумею, частка вашай паездкі. Першае, раней я таксама чуў пра тое, што людзі выказвалі жаданне пайсці служыць у полк Каліноўскага, из-за нейкіх бюрократычных зацягванняў, з-за нейкіх там праверак, там месяц, 2, 3, 4 пачакаў, плюнуў, сказаў, мне трэба жыць далей, що я тут сяжу, чакаю 4 месяцы, возьмуць мяне ці не возьмуць. Такое як змянілася? Ну, калі, умоўна кажучы, раней размова шла про месяц, то я думаю, людзі б не кідалі, магчыма, нават і про 2 месяца. Так, былі такія моманты, калі там справа могла ісці про паўгады размова. Зараз з момента, калі чалавек звяртаецца ў чат-бот, ну, прыкладна праходзім, магчыма, 2 тыдні, калі яму прыходзіць адказ, а пасля ён атрымлівае контакт з афіцэрам рэкруцінга і прыязджае ва Украіну, дзе яго чакае адразу тэставы тыдзень, дзе ён здае фізічныя тэсты, фізічнай падрыхтоўкі, псіхалагічныя тэсты, тэсты IQ і вайскова-лічэбную камісію. Калі гэта цягнецца 5-7 дзён, калі ён станоўча прайшоў гэтыя ўсе іспыты, ён амаль што адразу падпісвае кантракт, і ну, зараз сярэдне праз 2 тыдні плюс-мінус ён уже апынаецца на полігоне, дзе часам 5 тыдняў ён атрымлівае базовую вайсковую падрыхтоўку і пасля сканчэння прыяднаецца да палка. Гэта, ну, лічыце, зараз гэта прыкладна 2 месяца, але это 2 месяца не чакання, а 2 месяца тэставы тыдзень і базовая вайсковая падрыхтоўка. Праз 2 тыдня ён ужо ў палку ў баявым падроздзелу. Ну так вельмі ўсё хутка пачало рабіцца. Ці ёсць жадаючыя? Не так шмат, як мы б жадалі, але яны ёсць. Яны ёсць, і гэта дазваляе нам трымаць колькасць людзей. Ну, все ж таки, Павел, як вы думаеце, можа быць праблема, ну, не праблема, а пытанне ў тым, ну, такой рекламы, может быть, вот не просто ж так контрактников завлекают и доброй рекламой там, и сустрэчами там, и расповедами про яким ты героем будешь. Гэта вот служба такая ёсць, і ці патрэбная яна?
яна патрэбна, але на маю думку яна можа спрацаваць толькі да нейкага адпаведнага моманта. Ну, у нас нават былі спрэчкі паміж намі, паміж ваярамі, камандырамі вось аб патрэбнасці такой рэкламы. Уласна для мяне лозунг «Прыяднайся да нас, там стань 200-м ці 300-м на Донбасе». Ну, выбачайце, я бачыў гэта. Каля мяне людзі гінулі, атрымлівалі параненне, а сам атрымаў параненне. Я працаваў на нулі, бачу і ведаю, што гэта такое. І мне здаецца, гэта павінна працаваць па-іншаму. Гэта па-першае. Што датычыцца да палка і на дадзены момант, ось дакладна на дадзены момант. Тут хутчэй антырэклама таго працы папярэднікаў і таго, што гэта ўсё ж трэці год, хутка ўжо 3 гады вайны. Мы першы год, полторы гады, колькасць людзей, якая да нас жадала прыяднацца, і вось астатні год яна пачала хутка адрознівацца. Таму гэта тое, што вайна ўжо ідзе, кажу, 3 гады, ну і таксама на вялікую колькасць гэта, яшчэ раз паўтараюсь, праца папярэднікаў. На жаль, так. Вось, дарэчы, пра папярэднікаў, ці можа быць вось гэтыя такія наступствы іх словаў і дзеянняў. Той же самы Вожык Патрыёт пытаецца. Быў момант, калі былое кіраўніцтва на пытанні аб падтрымцы адказвала, што ўсяго хапае, нічога не трэба, часу прайшло даволі шмат, але рэха ідзе дагэтуль ад тых словаў. Ці плануецца выпраўляць сітуацыю? І ці ўвогуле патрэбы ёсць? Да, мы выпраўляем гэтую сітуацыю. Все, што мы самая галоўная асноўная дапамога нам гэта ад дыаспор, ад беларусаў. Патрэбы ёсць, яны заўжды былі і ёсць. Так, мы ў складзе збройных сіл Украіны. У нас самае амаль што сучаснае ўзбраенне натаўскага зразку, не проста зразку, а натаўскае ўзбраенне. Але мы павінны разумець, што каб працаваць яшчэ больш эфектыўней, трэба, ну, там ужо ідзе размова пра іншы ўзровень, дзе патрэбны сродкі. І, напрыклад, 2 самых галоўных такіх напрамка, які там пажыраюць гэтыя грошы і сродкі, гэта БПЛА і аўтатранспарт. Аўтатранспарт гэта крыху прасцей пра яго растлумачыць. Дзякую вам, беларусы. У нас, ну, шмат аўтатранспарта до нас прыйшло, але мы разумеем, што людзі, на жаль, што там не было новага ці свежага адносна аўтатранспарта, ўсё гэта было ўжывана. Людзі дапамагалі як маглі. І там, калі на полк зайшло, я зараз дакладна не скажу лічбу, шосьці там 2,5 сотні адзінак аўтатранспарта, шчыра кажу, ну, 1/3, калі не палова, 1/3 дакладна, гэта зараз просто стаюць жалезныя труны, которые добра, калі можна выкарыстоўваць як донараў, каб рамантаваць, ну, іншы аўтамабіль. А можа, я кажу, нават палова гэтых усіх машын, гэта просто ўжо стаіць металлолом. Вось. То есть это вынік баявых выездаў? Так, гэта вынік таго, што гэтыя машыны ўжо, калі патраплялі да нас, яны былі, умоўна кажучы, там у сярэднім добра, калі 10 лет ужываныя, і пасля гэтага баявая праца на нулі, все вельмі хутка, умовы там зусім іншыя, не такія, як у нармальным жыцці для аўтамабілей. Таму яны патрабуюць пастаяннага рамонта, а там не просто ўжо рамонты, калі ламаюцца рамы, карданы отваливаются, калі там полуосі тыя на хаду могуць з тых пікапаў уже выскокваць. Калі машину прыцягнуць і толькі там дастаць рухавік з яе, там скрыню бегаў, коробку перадач і выкарыстаць на іншым аўтамабілі, все, а гэта паставіць і здаць на металлолом. Гэта, ну, гэта ўсё не новае. Там да нас амаль што не прыхадзіла новых аўтамабіляў. Ну, кажу, са машинамі нашмат прасцей. А з БПЛА яны патрабуюць таксама нашмат больш грошаў, сродкаў. І трэба разумець, што бывае так, што, напрыклад, у гэтай паездкі некалькі разоў згадываў на сустрэчах, наша воінская частка там дала нам дроны для працы, але, напрыклад, іх набылі нават там за месяц до таго. Ці мы пераехалі на іншы накірунак фронта.
дзе ўжо зусім іншыя умовы, дзе тыя там антэны, камеры, частоты, якія выкарыстоўваліся на гэтых дронах, яны ўжо не працуюць ці працуюць вельмі дрэнна. Іх так было, што, напрыклад, 100 FPV дронаў, все добра, мы зараз будзем працаваць, а 100 FPV дронаў, адзін нармальны разрахунак FPV-шнікаў за дзень, 10 дронаў, гэта так, подставова толькі, то бишь мы можем полічыць на 2-3 дня працы для 2-3 разрахункаў, гэта 100 дронаў, вось гэта 2-3 дня працы для 2-3 разрахункаў FPV-шнікаў, калі яны нармальна добра працуюць. І вось гэтыя 100 дронаў, і хлопцы кажуць, дзядзька, там на кожны дрон патрэбна тое, пачынаеш лічыць, гэта $100, і ты павінен знайсці $10 000, то есть на 100 дронаў, каб яны працавалі, каб вось, яны у тебя ёсць, но патрэбна яшчэ, каб іх заставіць добра працаваць, гэтыя дроны. І такіх сітуацый, згадваў на сустрэчах, там, каб мавікі лепш леталі, патрэбны добрыя антэны, рэтрансляторы, таму што ўжо тая відстань, на якія яны працуюць, там, яе не хапае. Там антэна каштуе каля $2000. Там кожнаму разрахунку з улікам ратацыі вось патрэбна некалькі такіх антэн. Акрамя гэтага летачкі, не проста дроны, квадракоптеры, FPV, мавікі, яшчэ там, летакі, якія звычайна выкарыстоўваюцца як выведнікі. І все гэта каштуе грошаў. І трэба разумець, што все гэта зачастую бывае так, што вось яно паднялася ў паветра, так, розныя умовы, могуць быць крывыя рукі, а можа быць так, што рэп на гэтым кавалку фронта зараз працуе так, што все, што не ляціць у той бок, не павяртаецца. Такое таксама бывае. І ты не даведаешся, пакуль сам не паляціш, ці там, магчыма, цябе смежнікі аб гэтым паведаміць. Вось, дарэчы, тут у нас у каментатарскай ёсць адмысловыя спасылачкі на той сайт, на тую платформу, дзе можна падтрымаць полк Каліноўскага. Таксама спасылка ёсць на тэлеграм-канал полка Каліноўскага. Ну і рэкрутынгавы бот ПКК. Таксама вось ёсць спасылачкі. Вось бачыце, неабходнасці ёсць. Я разумею, што трошку можа быць іншыя структуры, не полк, але все адно беларускія добраахвотнікі до нас звярнуліся з просьбай з беларускага добраахвотніцкага корпуса падтрымаць, і аб'явіць пра іх збор, якія яны збіраюць грошы, дарэчы, на ремонт таго ж самага аўто. Вот у іх таксама па выніку баявых выездаў патрабуе іх джип, баявы конь ремонту. Так што, калі ласка, я папрашу зараз нашага СММшчыка даць спасылачку, і калі ласка, падтрымайце. Ввогуле, на сёння самае, то есть я так разумею, самае асноўнае, што патрэбна хлопцам з палка, гэта дроны, і машыны. Дроны, аўтатранспарт і ремонт аўтатранспарта. Самыя вялікія кошты ідуць на гэтыя накірункі. Тут вот, дзе мы даем спасылкі, ёсць інфармацыя там на зборы для палка, можна таксама зайсці, паглядзець і падтрымаць. Павел, я абяцаў, што доўга вас не буду затрымліваць. Я разумею, што ўсё ж таки свае ёсць планы, але некалькі ёсць тэмаў, якія хацелася б яшчэ закрануць. Першае, вот як раз таки Вожык Патрыёт сёння вельмі актыўна, даўно, кажа, чакаў эфіра з дзядзькам. Ці трымаюць нейкім чынам сувязь з тымі, хто сыходзіць з палка? Бо апроч Верамейчыка прапаганда паказвала другога хлопца, які невядома як апынуўся ў Беларусі. Наконт другого хлопчыка, які невядома як апынуўся ў Беларусі. На жаль, хлопец баяркі, яшчэ будучы ў палку, все сталі звяртаць увагу на яго дзіўныя паводзіны. Ён сышоў з палка у студзені гэтага года. Наколькі мы ведаем, ён паехаў у Еўропу, дакладней у Германію. А вось як з Германіі ён апынуўся ў Беларусі, выбачайце, мне здаецца, яго не ў багажніку аўтамабіля туды прывезлі. І зноў жа, гэта моя уласная думка, што чамусь ён вырашыў сам туды патрапіць, з якой нагоды, выбачайце, я не ведаю. Выбачаюсь, пра адносіны з былымі добраахвотнікамі. Так, гэта больш уласныя адносіны паміж хлопцамі.
Хаця я яшчэ год назад казаў, што трэба ствараць кадравы рэзерв, так умоўна кажучы пра гэта, каб быў кантакт кожнага хлопца, які сыходзіць з палка. Ну ёсць ж у нас асацыяцыя беларускіх ветэранаў, там так здаецца называецца. Так. Яны, ну как бы не з усімі атрымліваецца, не хапае рэсурса, ці вот як вы ацэньваеце? Ну, хлопцы сышлі з палка па розных умовах і з рознай нагоды. Я думаю, што большасць з іх не жадала мець стасункаў з былой адміністратыўна-тылавой групай. І я маю надзею, што зараз мы выправім гэтую сітуацыю. Мы павінны яе выправіць. Тут, калі больш, ну што можна, конечно, калі вот вы колькі разоў сказалі про тое, што зараз адбываецца рэформа, можна сказаць канкрэтна, у чым гэтая рэформа праяўляецца? Вот гэта умоўна такой структуры, як штабік ранейшым выглядзе не будзе, фарматуюцца адносіны ці там, скажем, стасункі унутры самого палка, вот ці ў чым рэформа? Ну, па-першае, не тое, што яго не будзе, яго няма. Ад слова зусім няма. Ёсць дзядзька камандыр палка, ёсць фонд Каліноўскага, праз які ідзе вся ваша падтрымка, ці напрамую падтрымка падроздзелам. Я таксама гэта добра ведаю, таму што раней нават яшчэ да гэтага часу людзі намагаліся, намагаюцца дапамагаць мэтава. Умоўна кажучы, яны ведаюць, якую ваяра, яны яму давяраюць, яны ведаюць, што грошы пойдуць на справу, і яны яму метава дапамагаюць. Вось. Ну, раней ад былой адміністратыўна-тылавой групы мы маглі чуць, што мы не ведаем, колькі грошаў прыйшло, гэта розныя махляры могуць гэтым карыстацца, нават сам ваяр не будзе ведаць, колькі яму сабралі насамрэч грошаў, лепш за ўсё вось напрамую на нашы рахункі адпраўляйце грошы. Моя думка ўласная і такая, што калі людзі давяраюць ваяру, ён давярае гэтым людзям, гэта іх уласная справа. Калі яны жадаюць, яны могуць напрамую ваяру дапамагаць ці на рахункі нашы палкавыя. А ўжо наша задача, каб гэта справаздачнасць была празрыстая. І у тым вось рэформа, адна з мэтаў рэформы, каб аднавіць, каб гэта была празрыста, каб людзі бачылі ўвесь час, куды пайшлі іх сродкі, куды пайшла іх дапамога. Ось, да, гэта важная тэма, акурат таки про гэта і таксама пыталіся, што зрабіць, каб вот это вот все было больш празрыста. Дзядзька, пытанне людзей, якія знаходзяцца ў палоне, як верамейчык, які у лукашыцкім палоне, так і вось ёсць два хлопцы, якія ўжо 2 гады фактычна знаходзяцца ў расійскім палоне. Ці вырашаюцца, як вырашаюцца, што перашкаджае, вот як вы ацэньваеце эту сітуацыю, што па адным кейсе, што па другім? Ну, на жаль, пра хлопцаў, якія патрапілі ў палон летам 22 года, з восені 22 года няма ніякіх звестак. На жаль, яны ў спісках на абмен. Ёсць нашы хлопцы, але яшчэ раз, у трэці раз кажу, на жаль, мы нічога пра іх не ведаем. То бишь не ведаем не проста мы ваяры палка, не ведае збройныя сілы Украіны і Украіна як дзяржава. Гэта раз. Што датычыцца Васіля Верамейчыка, і мы на тэлеграм-канале гэта агучылі, потым я на сустрэчах казаў. Все ва Ўкраіне, ад каго гэта залежыць, робяць усё неабходнае і залежнае. На жаль, больш я вам нічога не магу сказаць, акрамя таго, што я сустракаўся жонкай Васіля, мы з ёй размаўлялі, дамовіліся аб саўмеснай працы. Ну і гэта вельмі важна. Павел, таксама можа быць агульнае такое пытанне, хадзілі нейкія размовы, чуткі пра тое, што ва Ўкраіне будуць неяк вось змяняць узаемаадносіны з добраахвотніцкімі структурамі, што іх будуць ці расфарміроўваць, ці падпарадкоўваць там пад іншае, там, ну, карацей кажучы, неяк вот нешта мяняць. Ці сапраўды ёсць такая пагроза, што расфармуюць, там, хочаце ваяваць, ідзіце там вот у часткі звычайныя украінскія, там, ці вот як вот?
Ну, я першы раз чую про гэта, што нехта жадае нас расфармаваць. На мою думку, нехта просто прасоўвае ў негатыўным плане тое, што зараз у нас стала больш украінскіх афіцэраў, сержантаў. Трэба разумець, што да астатняга моманта мы амаль што ўсе з'яўлялись іншаземныя грамадзяне, ну, у тым ліку мы грамадзяне Беларусі. Мы былі салдатамі, мы нават не на ўсе сержантскія рангі маглі атрымліваць, не кажучы пра афіцэрскія. Зараз таксама гэта змянілось, але гэта только пачатак гэтага шляху, і мы пабачым, як гэта будзе працаваць. Праз гэта, праз тое, што мы, будучы салдатамі, так, на пачатак вайны першы год, мінулы год яшчэ атрымлівалось так, што мы самі выконвалі афіцэрскія некія абавязкі. Але зараз ужо з гэтым стало по-іншаму, як ж паўтараюсь, больш стало украінскіх афіцэраў, сержантаў. І, магчыма, нехта вырашыў, што вось праз гэта все там беларусы сабой не кіруюць или там не ведаю, што ў іх галавах. Стало, магчыма, больш па-вайсковаму, але у планаванні і выкананні баявых задань прымаюць удзел непасрэдна беларусы. Добра. Ну, яшчэ раз скажу, зараз змянілася заканадаўства, і іншаземцы, ну, маем надзею, што так, як яны і напісалі, змогуць прымаць, змогуць атрымліваць сержантскія і афіцэрскія рангі. Паглядзім, як гэта, што зменіцца. Ну, для гэтага што трэба? Закончыць нейкія там курсы, нейкія, ці пацвердзіць свае дыпломы, умоўна кажучы? Умоўна, пра пацвердзіць дыпломы я зараз вам нічога не адкажу, але так, трэба, як кажуць, восы, атрымліваць восы, потым лідарскія курсы, сержантскія курсы, ну і ўжо гэты працэс пайшоў ужо. Ну і на завяршэнне, хаця так, мы вот зараз перад вами был у нас эфир с Розай Турарбекавай і закранули тэму такую, что ўсё ж таки ёсць небяспека, что Беларусь страціць сваю незалежнасць і суверэнітэт. І спадарня Роза кажа, што мы павінны тут хоць нешта, хоць абмежаваныя маем ресурсы, але рабіць што магчымае, каб гэта суверэнітэт захаваўся. У вас бачыцца такая магчымасць? Як вот вы ўвогуле сёння успрымаеце вот гэтыя ўсе ранейшыя заявы про тое, што там пайсці вызваляць Беларусь сілавым сцэнаром, там шчыльнымі радамі і гэтак далей? Мне просто цікава, як не будем зараз вось фразамі казаць шчыльнымі радамі, сохраніць нейтралітэт, незалежнасць Беларусі, гэта як? То бишь, зараз яны лічаць, што Беларусь незалежная і нейтральная. Мне вось гэта цікава вельмі. Так, умовы зараз такія, што можа дзіўна гучаць фраза, што весь час я казаў і зараз кажу, што і в Украіне зараз вырашаецца наш дальнейшы лёс, лёс Беларусі. Кому не падабаецца слово праз перамогу Украіны, мы павернемся дадому. Праз тое, што для Расіі будуць створаны такія умовы, калі ў яе не будзе магчымасці лезть у справы Беларусі, Украіны і краін там Польшы, Балтыі, пры стварэнні такіх умоў, тады ў нас з'явіцца шанец. Хтосьці лічыць, што гэта можа атрымацца не мілітарна. Мы усе толькі будзем рады гэтаму. Але лепш рыхтавацца да мілітарнага шляху, і хай гэта адбудзецца не мілітарна. Вось. І хто далей будзе бараніць Беларусь і стаяць на ўсходніх кардонах супраць Расіі? Каліноўцы і тыя, хто з намі разам будуць. Калі нават гэта яны кажуць пра немілітарны шлях. Я адказаў на пытанне? Да, ну, у прынцыпе, ад камандзіра палка, ад ваяра я іншага адказа і не чакаў. Яшчэ раз, лепш мы будзем гатовы да ўсіх варыянтаў, і ён будзе мірны, чым у пэўны момант, калі ад нас будуць патрэбны рашучыя дзеянні, а мы зноў скажем, а мы не падрыхтавались, мы не ведалі, а у нас нічога не спланавана. Ну што ж, яшчэ раз
рэкрутынгавы бот, вось калі ласка, спасылачка у нас тут ёсць. Ёсць таксама спасылка, якім чынам зайсці паглядзець, што патрэбна і як падтрымаць полк. Ну і асабліва з нашай глядачкі Пратасавай, якая тут пытаецца каго падтрымліваць, тых, хто знішчае акупантаў на тэрыторыі чужой краіны і ратуе грамадзянаў Украіны, дзяцей, жанчынаў ад вось менавіта ад гэтых рашысцкіх фашыстаў і гвалтаўнікоў і злачынцаў. Вось такіх людзей трэба падтрымліваць. Дзякуй вялікі, Павел Шурмей, дзядзька, камандзір палка Каліноўскага, быў сёння у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце, падтрымлівайце, подписывайтеся. Можа быть, самі хацелі што-то яшчэ сказаць? Жадаў выказаць шчырую падзяку ўсім беларусам за падтрымку. Толькі разам мы зможам павярнуцца дадому, і жыве Беларусь. Жыве вечна.